Нягледзячы на тое, што гэтыя маладыя людзі толькі сёлета прыступяць да сваіх працоўных абавязкаў, за іх плячыма ўжо 5 гадоў у партай працы. Праўда, не на прафесійнай, а на вучэбнай ніве. 135 маладых медыкаў, будучых рэнтгенолагаў, эпідэміёлагаў, валеолагаў і іншых спецыялістаў у гэты дзень у апошні раз прыйшлі ў родны універсітэт у якасці студэнтаў. Ужо праз некалькі мгненняў яны атрымаюць запаведны дакумент і выйдуць адсюль ужо дыпламаванымі ўрачамі. Эмоцыі валнення испытываю. Конечно же, волнение. Вот. Ну, конечно, я очень горда за своих тоже одногруппников, за всех выпускников, за наших, что мы все-таки добились, получили диплом. Хотя это было очень-очень-очень сложно. Были, ну, преодолеть вот третий курс, например, еще какие-то там экзамены. Медыка-дыягнастычнаму факультэту Гомельскага медыцынскага ўніверсітэта сёлета спаўняецца ўжо 20 гадоў. За гэты час на ім падрыхтавалі каля 1000 спецыялістаў, якія затым разляцеліся на свае працоўныя месцы ва ўсе рэгіёны краіны. Многія з іх сёння з'яўляюцца ўжо кандыдатамі навук і паважанымі ўрачамі ў сферы практычнай медыцыны. Магчыма, і гэтыя маладыя людзі ўжо праз некалькі гадоў таксама пацвердзяць узровень сваёй адукацыі вялікімі дасягненнямі ў сферы сваёй дзейнасці. Пажелаць-то я ім хачу, чтобы они, когда начнут свою врач учебную деятельность, чтобы они никогда не ошибались в диагнозе. Потому что лечить уже будет проще, если диагноз будет поставлен правильно. Ганна Ковалева, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель».